Drodzy bracia i siostry, w tę najświętszą noc, w którą nasz Pan Jezus Chrystus przeszedł ze śmierci do życia, Kościół wzywa swoje dzieci rozproszone po całym świecie, aby zgromadziły się na czuwanie i modlitwę. Jeśli tak będziemy obchodzić pamiątkę Paschy Pana, słuchając Słowa Bożego i sprawując święte obrzędy, możemy mieć nadzieję, że otrzymamy udział w zwycięstwie Chrystusa nad śmiercią i razem z Nim żyć będziemy w Bogu. Módlimy się. Boże, Ty przez swojego Syna udzieliłeś wiernym światła swojej chwały. Poświęć ten ogień i przez te święta wielkanocne rozpal w nas tak wielkie pragnienie nieba, abyśmy z czystym sercem mogli dostąpić świąt wiekuistej światłości. Przez Chrystusa Pana naszego. Chrystus i dziś, początek i koniec, Alfa i Omega, do Niego należy czas i wieczność, Jemu chwała przez wszystkie wieki wieków. Amen. Przez swoje święte rany, jaśniejące chwałą, niech nas strzeże i zachowuje Amen. Niech światło Chrystusa chwalebnie zmartwychwstałego rozproszy ciemności naszych serc i naszych umysłów. Teraz odbędzie się nakładanie kadzidła. Światło Chrystusa. Światło Chrystusa. Światło Chrystusa. Цяпер адбудзецца экзультат, абвяшчэнне аб змёртвых паўстанні Езуса Хрыста. У гэтым моманце ў цішыні разам лучымся з усім касцёлам, трымаем запаленыя свечкі і ў такі спосаб выражаем нашу удзячнасць за дар змёртвых паўстання. Weselcie się już zastępy aniołów w niebie. Weselcie się, słudzy Boga. Niechaj zabrzmią dzwony głoszące zbawienie, gdy Król tak wielki odnosi zwycięstwo. Raduj się, ziemio, opromieniona tak niezmiernym blaskiem, a oświecona jasnością Króla wieków. Poczuj, że wolna jesteś od mroku, co świat okrywa. Zdobnym blaskiem takiej światłości raduj się, Kościele Święty, Matko nasza. Ta za świątynia niechaj zabrzmi potężnym śpiewem całego ludu. Pan z wami. W górę serca. Dzięki składajmy Panu Bogu naszemu. Zaprawdę godne to i sprawiedliwe, abyśmy z całego serca i z całej duszy śpiewem wysławiali niewidzialnego Boga, Ojca Wszechmogącego oraz jednorodzonego Syna Jego, Jezusa Chrystusa, naszego Pana, który Ojcu Przedwiecznemu spłacił za nas dług Adama i krwią serdeczną zmazał dłużny zapis starodawnej winy. Oto są bowiem święta paschalne, w czasie których zabija się prawdziwego baranka, a jego krew poświęca domy wierzących. Jest to ta sama noc, w której niegdyś ojców naszych, synów Izraela, wywiodły z Egiptu i przeprowadziłeś suchą nogą przez Morze Czerwone. Jest to zatem ta noc, która światłem ognistego słupa Rozproszyła ciemności grzechu. A teraz ta sama noc uwalnia wszystkich wierzących w Chrystusa na całej ziemi od zepsucia pogańskiego życia i od mroku grzechów do laski przywraca i gromadzi w społeczności świętych. Tej właśnie nocy Chrystus, skruszywszy więzy śmierci, jako zwycięzca wyszedł z otchłani. O, jak przedziwna łaskawość Twej dobroci dla nas! O, jak niepojęta jest Twoja miłość, aby wykupić niewolnika, wydałeś swego Syna. O, zaiste konieczny był grzech Adama, który został zgładzony śmiercią Chrystusa. O, szczęśliwa wina, skoro ją zgładził tak wielki Odkupiciel. Uświęcająca siła tej nocy oddala zbrodnie, z przywień obmywa, przywraca niewinność upadłym, a radość smutnym. O, zaista błogosławiona noc, w której się łączy niebo z ziemią, sprawy boskie ze sprawami ludzkimi. W tę noc pełną laski przyjmij, Ojcze Święty, wieczorną ofiarę uwielbienia, którą Ci składa Kościół Święty, uroczyście ofiarując przez ręce swoich sług te świece. Owoc pracy pszczelego roju. Prosimy Cię przez to, Panie, niech ta świeca poświęcona na chwałę Twojego imienia nieustannie płonie, aby rozproszyć mrok tej nocy. Przyjęta przez Ciebie jako woń przyjemna, niechaj się złączy ze światłami nieba, niech ta świeca płonie. Gdy wzejdzie słońce nieznające zachodu, Jezus Chrystus, Twój Syn zmartwychwstały, który oświeca ludzkość swoim światłem i z Tobą żyje i króluje na wieki wieków. Drodzy bracia i siostry, po uroczystym rozpoczęciu Wigilii Paschalnej w pokoju serca słuchajmy teraz Słowa Bożego. Rozważajmy, jak Pan Bóg w minionych czasach wybawił swój lud i jak w końcu zesłał nam swojego Syna jako Odkupiciela. Chrystus przez swoją śmierć i zmartwychwstanie dał nam nowe życie. Módlmy się, aby Pan Bóg dał nam pełny udział w paschalnym dziele zbawienia. Teraz tuszymy nasze świeczki. Ложим їх, напэўна, яны нам будуць патрэбныя толькі падчас абяцанняў сакраманту хросту ў сённяшняй літургіі і уважліва слухаем Божае Слова. Можна сесці, хто мае месца. Czytanie z Księgi Rodzaju. Na początku stworzył Bóg niebo i ziemię. Potem Bóg rzekł: uczyjmy człowieka na nasz obraz, podobnego nam, aby panował nad rybami morskimi, nad ptactwem powietrznym, nad bydłem, nad całą ziemią i nad wszelkim płazem. Stworzył więc Bóg człowieka na swój obraz, na obraz Boży go stworzył. Stworzył mężczyznę i niewiastę. Po czym Bóg im błogosławił, mówiąc do nich: Bądźcie płodni i rozmnażajcie się, abyście zaludnili ziemię i uczynili ją sobie poddaną, abyście panowali nad rybami morskimi, nad ptactwem powietrznym i nad wszelkim płazem. I rzekł Bóg: Oto wam daję wszelką roślinę przynoszącą ziarno po całej ziemi i wszelkie drzewo, którego owoc ma w sobie nasienie. Dla was będą one pokarmem. A dla wszelkiego zwierzęcia polnego i dla wszelkiego ptactwa w powietrzu i dla wszystkiego, co się rusza po ziemi i ma w sobie pierwiastek życia, będzie pokarmem wszelka trawa zielona. I stało się tak. A Bóg widział, że wszystko, co uczynił, było bardzo dobre. Oto Słowo Boże. Niech stąpi Duch Twój i odnowi ziemię. Niech stąpi Duch Twój i odnowi ziemię. Błogosław duszo moja Pana. O Boże mój Panie, Ty jesteś bardzo wielki, odziany w majestat i piękno, światłem ukryty jak płaszczem. Niech stąpi Duch Twój i odnowi ziemię. Umocniłeś ziemię w jej podstawach, nie zachwieje się na wieki wieków. Jak szatą ukryłeś ją wielką głębią, ponad górami stanęły wody. Niech stąpi Duch Twój, nowi ziemię. Ty zdroje kierujesz do strumieni, co pośród gór się soczą. Nad nimi mieszka ptactwo niebieskie i śpiewa wśród gałęzi. Niech stąpi Duch Twój i odnowi ziemię. Z Twoich komnat nawodniasz góry, owocem Twych dzieł syci się ziemia. Każesz rosnąć trawie dla bydła i roślinom, by człowiekowi służyli. Niech stąpi Duch Twój i odnowi ziemię. Jak licznie są dzieła Twoje, Panie, Tyś wszystko mądrze uczynił. Ziemia jest pełna Twych stworzeń. Błogosław duszo moja Pana. Niech stąpi Duch Twój i odnowi ziemię. Powstańmy. Módlimy się. Wszechmogący wieczny Boże, Ty jesteś godny podziwu w swoich dziełach. Spraw, niech wszyscy przez Ciebie odkupieni zrozumieją, że wspaniałe było dzieło stworzenia świata, a jeszcze wspanialsze jest dzieło naszego zbawienia, które się dokonało przez wielkanocną ofiarę Chrystusa, który żyje i króluje na wieki wieków. Można сесть. Паважаныя браты і сёстры, падчас гэтай святой Эўхарыстыі будзем маліцца ў інтэнцыі ўсёй нашай парафіі, ўсіх нас тутай, которые знаходзяцца, за ўсіх людзей хворых, церпячых у асаблівы спосаб, за ўсіх памерлых, нашых блізкіх, знаёмых. Даручаем Божай міласэрнасці святой памяці ксяндза Юзафа. Другая інтэнцыя, молімся за Паўла Масюкевіча у 27-ю гадавіну, просячы для яго і для яго блізкіх аб далейшым Божым благаслаўленні, здароўі і апецы Найсвяцейшай Панны Марыі. І таксама трэцяя інтэнцыя, даручаем Божай міласэрнасці пацэлуйка Станіслава. Восьмая гадавіна па смерці Станіславу, просячы, каб добры Бог адарыў іх жыццём вечным у небе. Чытанне з кнігі Зыходу. У тыя дні сказаў Пан Майсею: «Чаму ты усклікаеш да мяне? Скажы сынам Ізраіля, няхай выходзяць. А ты падымі кій свой і працягні руку сваю да мора, і падзялі яго, і пойдуць сыны Ізраіля сярод мора па сушы. Я ж зраблю жорсткім сэрца егіпцян, каб пайшлі яны ўслед за імі. І пакажу славу маю на фаравоне і ўсім войску ягоным, на калясніцах і вершніках ягоных. І даведаюцца егіпцяне, што я Пан, калі пакажу славу маю на фараоне і ўсім войску ягоным, на калясніцах і вершніках ягоных». І ўзрушыўся анёл Божы, які ішоў перад войскам Ізраіля, і пайшоў ззаду іх, а разам з ім і слуп воблачны перасунуўся спераду назад. Стаў паміж войскам егіпецкім і войскам ізраільскім, і была хмара цёмная для адных і асвятляла ноч другім, так што не маглі ўсю ноч падысці адзін да аднаго. І калі Майсей працягнуў руку да мора, Пан гнаў мора моцным усходнім ветрам усю ноч і ператварыў у сушу, і разлілася вада, і пайшлі сыны Ізраіля праз сярэдзіну мора па сушы. Вада была для іх сцяною з правага і з левага боку. І пагналіся егіпцяне, і ўвайшла за імі ў сярэдзіну мора ўся конніца фараона, калясніцы і вершнікі ягоныя. І вось на світанні Пан паглядзеў на войска егіпцян са слупа вогненнага і воблачнага і прывёў у замяшанне войска іхняе. І падвярнуў колы калясніцаў, што ім цяжка было рухацца. І казалі егіпцяне: «Уцякайма ад Ізраіля, бо Пан ваюе за іх супраць егіпцян». І сказаў Пан Майсею: «Працягні руку сваю да мора, каб павярнуліся воды да егіпцян на калясніцы і вершнікаў іхніх». І калі Майсей працягнуў руку да мора, на самым світанні яно вярнулася на сваё месца. І бегла вада насустрач егіпцянам, якія ўцякалі, і патапіў іх Пан сярод хваляў. І вярнулася вада, і накрыла калясніцы і вершнікаў усяго войска фараона, якое ўвайшло за імі ў мора, і не засталося ніводнага з іх. А сыны Ізраіля прайшлі па сушы сярод мора, і вада стаяла каля іх сцяною з левага і з правага боку. І ў той дзень вызваліў Пан Ізраіль з рук егіпецкіх, і ўбачылі ізраільцяне мёртвых егіпцян на беразе мора, убачылі моцную руку, якую Пан узняў супраць егіпцян. Спалохаўся народ Пана і паверыў Пану і Майсею, слузе ягонаму. Тады Майсей і сыны Ізраіля заспявалі песню Пана. Хосанна, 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 хосанна. Спевайте Пану, бо велька Его моц и хвала. Он з неволі зла свой люд оцаля. Хосанна, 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 бо велька Его моц и хвала. Он з неволі зла свой люд оцаля. Хосанна, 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 Będę śpiewał na cześć Pana, który wspaniale swą potęgę ukazał. Gdy konia i jeźdźca okrążył morskie przepaści. Хосанна, хосанна, Śpiewajcie Panu, bo wielka Jego moc i chwała. On z niewoli zła swój lud. Jemu zawdzięczam moje ocalenie. On Bogiem moim, uwielbiać Go będę. On Bogiem Ojca mego, będę Go wywyższał. Hosanna, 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 Panu, wielka Jego moc, Hosanna, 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 Niewoli zło, Hosanna, swój lud ocalał. Hosanna, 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 Rzucił w morze rydwany Faraona i jego wojsko. Hosanna, Hosanna, Broni wodzowie jego zginęli w Morzu Czerwonym. Hosanna, Hosanna, Przepaści ich ogarnęli, jak los runęli w głębinie. Hosanna, Hosanna, Śpiewajcie Panu, bo wielka Jego moc Hosanna, i chwała. Hosanna, On z niewoli zła Hosanna, swój lud ocala. Hosanna, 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 Wyprowadziłeś swój lud Hosanna, i osądziłeś na górze Twojego dziedzictwa, miejscu, które uczyniłeś swoim mieszkaniem. Hosanna, Pan Bóg jest królem Hosanna, Hosanna i na wieki. Hosanna, Hosanna, Śpiewajcie Panu, bo wielka Jego moc i chwała. Hosanna, On z niewoli zła Hosanna, swój lud ocala. Hosanna, Hosanna, Hosanna. Powstańmy. Módlimy się. Boże, также в обычных часах яснею Твое давне чудо, негдысь свою моцу выбавилась jeden naród od prześladowań Faraona i przeprowadziłeś go przez Morze Czerwone. Obecnie przez wodę chrztu prowadzisz wszystkie narody do zbawienia. Spraw, aby cała ludzkość weszła do liczby synów Abrahama i dostąpiła godności ludu wybranego przez Chrystusa, Pana naszego. Można сесть. Czytanie Księgi proroka Izajasza. To mówi Pan, wszyscy spragnieni, przyjdźcie do wody, przyjdźcie, choć nie macie pieniędzy. Kupujcie, spożywajcie bez pieniędzy i bez płacenia za wino i mleko. Czemu wydajecie pieniędzy na to, co nie jest chlebem, i waszą pracę na to, co nie nasyci? Słuchajcie mnie, a będziecie jeść przysmaki, i dusza wasza zakosztuje tlustych potraw. Наклоньте ваше ухо и przyjdźcie do mnie, posłuchajcie mnie, a dusza wasza żyć będzie. Zawrę z wami wieczystą przymierze. Są to niezawodne laski dla Dawida, oto ustanowiłem cień świadkiem dla ludów wodzem i rozkazodawcą. Oto zawezwiesz naród, którego nie znasz, i ci, którzy cię nie znają, przybiegną do ciebie ze względu na Pana, Twojego Boga, przez wzgląd na świętego u Izraela, bo On cień przyozdobi. Szukajcie Pana, gdy się pozwala znaleźć, wzywajcie Go, dopóki jest blisko. Niechaj bezbożny porzuci swą drogę i człowiek nieprawy swoje knowania. Niech się nawróci do Pana, a Pan się nad nim zmiłuje, i do Boga naszego, gdyż hojny jest w przebaczaniu. Bo myśli moje nie są myślami waszymi, ani wasze drogi moimi drogami. Bo jak niebiosa górują nad ziemią, tak drogi moje nad waszymi drogami i myśli moje nad waszymi myślami. Zaiste, podobno jak ulewa i śnieg spadają z nieba I tam nie powracają, dopóki nie nawodnią ziemi, nie użyźnia jej i nie zapewnia urodzaju. Tak iż wydaje nasienie dla siewcy i chleb dla jedzącego, tak słowo, które wychodzi z ust moich, nie wraca do mnie bezowocne, zanim wpierw nie dokona tego, co chciałem, i nie spełni pomyślnie swego poslannictwa. Oto Słowo Boże. Będziecie czerpać ze zdroju zbawienia. Będziecie czerpać ze zdroju zbawienia. Oto Bóg jest moim zbawieniem. Jemu zaufam i bać się nie będę. Pan jest moja песня и mocą, и Он стал сень моим збавением. Będziecie czerpać ze zdrowienia. Вы за з веселлям черпать będziecie воды, ze zdroju zbawienia. Хвальте Пана, взывайте Его имя, укажьте народам Его дела. Припоминайте же Его имя есть хвалебное. Będziecie czerpać ze zdroju zbawienia. Спевайте Пану, бо чинов wspaniałych dokonał, i cała ziemia niech o tym się dowie. Wznoś okrzyki, wolaj radosnie mieszkanko Syjonu, bo wielki jest wśród Ciebie święty Izraela. Będziecie czerpać ze zdroju zbawienia. Powstańmy. Módlimy się. Wszechmogący, wieczny Boże, jedyna nadzieja świata, Ty głosem proroków zapowiedziałeś misteria, które spełniają się w naszych czasach. Umocnij łaskawie pragnienie oddanego Ci ludu, bo tylko z Twojego natchnienia pochodzi wzrost cnót Twoich wiernych, przez Chrystusa Pana naszego. Można сесть. Чытанне кнігі прарока Эзэхіэля. «І скіравана было Слова Божае да мяне. Сыне чалавечы, дом Ізраэля жыў на зямлі сваёй і згамбіў яе паводзінамі і учынкамі сваімі. І я спаслаў на іх гнеў мой за тое, што пралівалі кроў на зямлю і знеслаўлялі яе ідаламі сваімі, і раскідаў іх сярод народаў, і яны рассеяліся па землях. Я судзіў іх паводле іхніх паводзінаў і ўчынкаў. І прыйшлі яны да народаў, да якіх пайшлі, і ганьбілі імя маё, бо казалі пра іх, што гэта народ Пана, і што з зямлі ягонай выйшлі яны. І пашкадаваў я святое імя сваё, якое зняславіў дом Ізраэля сярод народаў, да якіх прыйшоў. Таму скажы дому Ізраэля, што так гаворыць Пан Бог: Не дзеля вас я зраблю гэта, а дзеля майго святога імя, якое зганьбілі вы сярод народаў, да якіх прыйшлі. І асвячу вялікае імя маё, зняслаўленае сярод народаў, у якіх вы зганьбілі яго. І даведаюцца народы, што я Пан, кажа Пан Бог, калі мая святасць праявіцца ў вас перад вачыма іхнімі. І я возьму вас з народаў і збяру з усіх земляў, і прывяду вас у зямлю вашую, і акраплю вас вадою чыстаю, і будзеце ачышчаны ад усяго бруду вашага, І ад усіх ідалаў вашых ачышчу вас. І дам вам сэрца новае і дух новы ў нутро ваша, і забяру сэрца каменнае з цела вашага, і дам вам сэрца з плоці. І дух мой удыхну ў нутро ваша, і зраблю так, што вы будзеце хадзіць у законе маім, захоўваць пастановы мае і выконваць іх. І будзеце жыць на зямлі, якую я даў айцам вашым, і будзеце народам маім, і я буду вашым Богам. Гэта Слова Божае. Boga żywego pragnie moja dusza. Jak lania pragnie wody ze strumieni, tak dusza moja pragnie Ciebie, Boże. Dusza moja Boga pragnie, Boga żywego. Kiedyż więc przyjdę i ujrzę oblicze Boże? Rozpływa się we mnie moja dusza, gdy wspominam, jak z tłumem kroczyłem do Bożego domu, w świątecznym orszaku, wśród głosów radości i chwały. Ześlij światłość i wierność swoją, niech one mnie wiodą, niech mnie zaprowadzą na Twą górę świętą i do Twoich przybytków. I przystąpię do ołtarza Bożego, do Boga, który jest moim weselem i radością. I będę Cię chwalił przy dźwiękach lutni, Boże mój Boże. Módlimy. Boże, Ty nas przygotowujesz do obchodu misterium paschalnego słowami Starego i Nowego Testamentu. Daj nam pojąć Twoje miłosierdzie, aby dary, które przyjmujemy w tym życiu, umocniły w nas nadzieję życia przyszłego przez Chrystusa, Pana naszego. Зараз запальваюцца свечкі на алтары і каля алтара, і таксама вы свечкі свае не запальваеце, не, толькі на алтаре і пры алтаре, яшчэ не запальвайце свечкі. І пазней урачыстым гімнам «Хвала на вышынях Богу» будзем праслаўляць нашага Збавіцеля за справу нашага адкуплення. Módlmy się. Boże, Ty sprawiasz, że ta Najświętsza Noc jaśnieje blaskiem zmartwychwstania Pańskiego. Wzbudź w Twoim Kościele ducha dzieciństwa, którego otrzymaliśmy na Chrzcie Świętym, abyśmy odnowieni na duchu i ciele służyli Tobie z całkowitym oddaniem. Przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Можна сесці цяпер і будзем слухаць урывак з Новага Тэстаменту. Czytanie z listu świętego Pawła Apostoła do Rzymian. Bracia, my wszyscy, którzy otrzymaliśmy chrzest zanurzający w Chrystusa Jezusa, zostaliśmy zanurzeni w Jego śmierć. Zatem przez chrzest zanurzający nas w śmierć zostaliśmy razem z Nim pogrzebani po to, abyśmy i my wkroczyli w nowe życie, jak Chrystus powstał z martwych dzięki chwale Ojca. Jeżeli bowiem przez śmierć podobną do Jego śmierci zostaliśmy z Nim złączeni w jedno, to tak samo będziemy z Nim złączeni w Jego przez podobne zmartwychwstanie. To wiecie, że dla zniszczenia grzesznego ciała dawny nasz człowiek został razem z Nim ukrzyżowany po to, byśmy już więcej nie byli w niewoli grzechu. Kto bowiem umarł, stał się wolny od grzechu. Otóż jeżeli umarliśmy razem z Chrystusem, wierzymy, że z Nim również żyć będziemy, wiedząc, że Chrystus powstawszy z martwych już więcej nie umiera. Śmierć nad Nim nie ma już władzy. Bo to, że umarł, umarł dla grzechu tylko raz, a że żyje, żyje dla Boga. Tak i wy rozumiecie, że umarliście dla grzechu, żyjecie zaś dla Boga w Chrystusie Jezusie. Oto Słowo Boże. Pan z wami. Czytanie Świętego Ewangelia powodle Матвея. Калі мінула субота, на світанні першага дня тыдня прыйшла Марыя Магдалена і другая Марыя паглядзець магілу. І вось стаўся вялікі землятрус, бо анёл Пана, які сышоў з неба, падышоў, адсунуў камень і сеў на ім. Выгляд жа ягоны быў як маланка, і адзенне ягонае было белае, як снег. Ад страху перад ім задрыжэлі вартаўнікі і сталі як мёртвыя. Анёл жа, прамаўляючы да жанчын, сказаў: «Не бойцеся, бо ведаю, што вы шукаеце Езуса укрыжаванага. Няма яго тут, ён уваскрос, як сказаў. Падыдзіце, паглядзіце на месца, дзе быў пакладзены, ды ідзіце хутчэй, скажыце вучням ягоным, што ён уваскрос з мёртвых, і вось апярэджвае вас у Галілеі. Там яго ўбачыце, гэта я сказаў вам. І хутка адышоўшы ад магілы, са страхам і вялікай радасцю пабеглі паведаміць вучняў ягоным. І вось Езус, выйшаўшы ім насустрач, сказаў: «Вітайце!» Яны ж, падышоўшы, абнялі ногі ягоныя і пакланіліся яму. Тады кажа ім Езус: «Не бойцеся, ідзіце, паведаміце братам маім, каб ішлі ў Галілею, там мяне ўбачыце». Гэта слова Пана. Паважаныя браты і сёстры, сёння вігіліі пасхальнай мы перажываем той час, калі ў асаблівы спосаб разважаем адну з найвялікшых таямніцаў нашай хрысціянскай веры. Факт з мёртвых паўстання — гэта не толькі тое выдарэнне, которое чалавека павінна застрашыць альбо уводзіць у якісьці падзіў, ці можа в сувязі з гэтым павінны ўзнікаць якіясьці пытанні, чаму так адбылося. Гэта, браты і сёстры, тое выдарэнне, которое нам паказвае боскую моц. Больш таго, дае нам тую цноту, которая можа ў нашым жыцці з розных прычын можа быць занядбаная праз страх, праз празмерныя эмоцыі, а менавіта прыпамінае нам аб надзеі, што нават найвялікшыя праблемы, тое, што выдаецца нерэальным, тое, што нават не згоднае з натурай, у Божым прадбачлівым плане можа быць зрэалізована дзеля супольнага добра. І з мёртвых паўстання, браты і сёстры, менавіта і з'яўляецца тым выдарэннем. Тое, што перарастае наше разуменне, тое, што перарастае правы прыроды і натуры, як мы кажам, тое, што не паддаецца якімсьці доказам, сціслым навукам. Бо як можна вытлумачыць той факт, што чалавек, который знаходзіўся ў грабніцы, который, напэўна, закончыў сваю земскую дзейнасць, існаванне, анатамічныя працэсы былі закончаныя, зноў узыходзіць да жыцця. Толькі гэтае жыццё не было такое нашае штодзённае па-людскі. Гэтае жыццё было ў хвале. Гэта азначае, што Бог указвае нам, што да гэтай хвалы запрошаны кожны чалавек на моцы святых сакраментаў, на моцы сакраменту Эўхарыстыі перадусім, калі мы прымаем Езуса Хрыста пад постацямі хлеба і віна. Паважаныя браты і сёстры, на працягу гэтых дней, асабліва трыдуума, мы разважалі, напэўна, тое радаснае выдарэнне вялікага чацвярга, калі была ўстаноўлены сакрамент Эўхарыстыі, калі таксама вучні і супольнасць першых хрысціян дэкларавала аб вернасці Езусу Хрысту. Пазней адбывалася трагедыя Вялікай Пятніцы. Тады, браты і сёстры, калі шмат людзей адвярнулася ад Езуса Хрыста, калі гэтыя публічныя дэкларацыі, напэўна, былі падданыя якомусьці сумніву, страху ці іншым эмоцыям. Пазней, браты і сёстры, адбывалася Вялікая субота, дзень задумы, цішыні, рэфлексіі, дзень гэтых пытанняў, чаму так сталася. І, браты і сёстры, пазней адбываецца вельканоцны паранак. Зноў жа ўсё гэта, што мы разважаем, браты і сёстры, дае нам яшчэ раз тую магчымасць задумацца над тым, у чым сапраўдная моц. Бог паказвае, што каб аб'явіць такія вялікія дары, такія вялікія выдарэнні, Бог не патрабуе сілы, Бог не патрабуе страху, Бог не патрабуе празмерных неапанаваных эмоцый, Бог не патрабуе нават дапамогі. Ён указвае, што гэтае выдарэнне адбываецца ў цішыні. Аб гэтым мы разважалі, браты і сёстры, падчас свята Божага нараджэння, калі Езус прыходзіць у постаці безабароннага дзіцяці ў цішыні. І пра гэта мы зноў жа сёння таксама разважаем, калі Езус Хрыстус уваскрасае ў цішыні. Тады, браты і сёстры, калі выдаецца надзея страчана, калі шмат людзей кажа, што, напэўна, ужо Езус Хрыстус не зможа ўказаць моц, Ён указвае яшчэ раз моц надзеі. Гэта, браты і сёстры, таксама павінна заахвочваць нас да таго, што калі ў жыцці, а жыццё нам вельмі часта ускладняецца рознымі праблемамі, гэтымі праблемамі, можа, невырашальнымі па-людскі, калі выдаецца, што ўсё страчана, калі няма надзеі, калі я расчараваўся ў людзях, мы павінны памятаць, што пасля радасці вялікага чацвярга, пасля смутку вялікай пятніцы, пасля цішыні вялікай суботы, калі чалавек верыць і, напэўна, кіруецца Божым прыкладам і провідам у сваім жыцці, вернасцю у захаванні Божых наказаў, то, напэўна, наступіць паранак з мёртвых паўстання, выхаду з гэтых праблем, з гэтых цяжкасцей, праз розныя сітуацыі. Нават, як мы зазначаем, касцёл аб гэтым моцна падкрэслівае, калі выдаецца, што ўсё страчана. Сёння, браты і сёстры, гэта тая аказія, каб, напэўна, гэтае свята праз эмоцыі у добрым гэтага слова значэнні і праз разважанне гэтага выдарэння яшчэ раз задумацца над тым, ці урачыстасці разважання Божага слова ўзмацняе маю надзею. Чы гэтыя святы урачыстасці я не перажываю толькі з крайнімі эмоцыямі, я не кіруюся тым, што ўжо нарэшце я буду вольны ад пэўных пастановаў, што я ўжо магу чыніць усё тое, што чыніў раней у сваім жыцці. Няхай, браты і сёстры, такія думкі і такія спакусы не дамінуюць у нашым жыцці. Няхай, браты і сёстры, радасць мёртвых паўстання дапамагае нам адкрываць сваю вартасць, сваю годнасць, шанаваць усё тое, што мы маем ад Пана Бога. Няхай гэта ўсё дапамагае і ўзмацняе нашу надзею, каб мы змаглі пераадольваць розныя крызісы, слабасці, непаразуменні, каб мы перадусім кіраваліся супольным добром. Аб гэтым таксама Езус Хрыстус у змартвыхстанні нам паказвае. Ён зноў вяртаецца да тых людзей, которые яго падвялі, которые яго расчаравалі па-людскі, так кажучы, которые, можа, у сваім жыцці засумняваліся. Ён вяртаецца да іх, каб паказаць ім, што ёсць шанец, што ёсць надзея, што можна выйсці з гэтых цяжкасцей, што можна нанова адкрыць смак свайго земскага жыцця і асягнуць вечнае з мёртвых паўстанне. Няхай, браты і сёстры, з мёртвых паўсталы Езус Хрыстус успамагае нас сваёй моцаю, каб мы, кіруючыся Божым словам, выконваючы годныя нашыя наказы, нашыя прызначэнні і наказы Божага слова, годна выконваючы нашыя пакліканне і прызначэнне, змаглі добра пражыць гэты земскі шлях, змаглі заставіць пасля сябе годныя сляды для ўсіх пакаленняў і ў будучым часе асягнуць вечную радасць у небе. Амен. Паважаныя браты і сёстры, праз хвіліну адбудзецца набажэнства асвячэння вады для хросту і таксама аднаўлення абяцанняў, которые нашыя бацькі складалі ад нашага імя падчас сакраманту хросту, которые мы аднаўлялі таксама падчас прыняцця святых сакрамантаў. І ў важных момантах жыцця касцёл заахвочвае нас, каб мы прызывалі заступніцтва святых і благаслаўлёных. І молячыся цяпер літаніяй да ўсіх святых, мы прызываем іх заступніцтва, каб мы маглі годна выконваць нашыя хрысціянскія абавязкі. Наймільсі wspólną modlitwą wspierajmy naszych braci i siostry, którzy z radosną nadzieją zbliżają się do źródła odrodzenia. Prośmy Pana Boga Wszechmogącego, aby obdarzył ich swoim miłosierdziem. Najmilsi z pokorą wzywajmy nad to wodą łaski Boga Ojca Wszechmogącego, aby ci, którzy przez chrzest Narodzą się do nowego życia w Chrystusie, zostali włączeni do grona przybranych dzieci Bożych. Módlimy się także za wszystkich, którzy zostaną ochrzczeni w tę noc zmartwychwstania na całym świecie. I stojaczy будем молиться до Бога про заступництво всіх святых. Panie, zmiluj się nad nami. Chryste, zmiluj się nad nami. Panie, zmiluj się nad nami. Święta Maryjo, Matko Boża, Święty Michale, Święci Aniołowie Boży, Święty Janie Chrzcicielu, Święty Józefie, Święci Piotrze i Pawle, Święty Andrzeju, Święty Janie, Święta Maryjo Magdaleno, Święty Szczepanie, Święty Ignacy Antiocheński, Święty Wawrzyńcze, Święci Wojciechu i Stanisławie, Święte Perpetua i Felicyto, Święta Agnieszko, Święty Grzegorzu, Święty Augustynie, Święty Atanazy, Święty Bazyli, Święty Marcinie, Święty Benedykcie, Święci Franciszku i Dominiku, Święty Franciszku Ksawery, Święty Janie Maryjo Wianeju, Święta Katarzyno Sieneńska, Święta Teresa od Jezusa, wszyscy święci i święte Boże, bądź nam miłościw. Od zła wszelkiego, od każdego grzechu, od śmierci wiecznej, przez Twoje wcielenie, przez Twoją śmierć i zmartwychwstanie, Przez zesłanie Ducha Świętego. Prosimy Cię, my grzesznicy. Prosimy Cię, abyś swoją laską uświęcił tę wodę, przez którą mają się odrodzić Twoje dzieci. Prosimy Cię, Jezu, Synu Boga żywego. Chryste, usłysz nas. Chryste, usłysz nas. Chryste, wysłuchaj nas. Цяпер адбудзецца благаслаўленне вады, якая будзе прызначана для сакраманту хросту. Боже, Ty niewidzialną mocą dokonujesz rzeczy niezwykłych przez sakramentalne znaki. Ty w ciągu dziejów zbawienia przygotowałaś wodą przez Ciebie stworzoną, aby wyrażała laskę Chrztu Świętego. Na początku świata Twój duch unosił się nad wodami, aby już wtedy woda nabrała mocy uświęcania. Boże, Ty nawet w wodach potopu dałeś nam obraz odrodzenia, bo ten sam żywioł położył kres występkom i dał początek cnotom. Boże, Ty sprawiłeś, że synowie Abrahama przeszli po suchym dnie Morza Czerwonego, aby naród wyzwolony z niewoli Faraona stał się obrazem przyszłej społeczności ochrzczonych. Boże, Twój Syn ochrzczony przez Jana w wodach Jordanu został namaszczony Duchem Świętym, a gdy wisiał na krzyżu, z jego boku wypłynęła krew i woda. Po swoim zaś zmartwychwstaniu nakazał uczniom: idźcie, nauczajcie wszystkie narody, udzielając im chrztu w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Wejrzyj na swój Kościół i racz mu otworzyć źródło Chrztu Świętego. Niechaj ta woda przez Ducha Świętego otrzyma laskę Twojego jednorodzonego Syna, aby człowiek stworzony na swoje podobieństwo i przez sakrament chrztu, obmyty z wszelkich brudów grzechu, odrodził się z wody i z Ducha Świętego do nowego życia dziecka Bożego. Prosimy Cię, Panie, niech przez Twojego Syna stąpi na tę wodę moc Ducha Świętego, by wszyscy przez chrzest pogrzebani, razem z Chrystusem w śmierci, z Nim też powstali do nowego życia, przez Chrystusa, Pana naszego. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu. Цяпер адбудзецца асвячэнне вады для пакрапення на сімвал сакраманту хросту, і пазней таксама будуць адноўлены абяцанні, которые мы складалі падчас сакраманту хросту праз нашых бацькоў і пазней прымаючы іншыя святыя сакраманты. Drodzy bracia i siostry, pokornie prośmy Pana Boga, aby pobłogosławił wodą, którą będziemy pokropieni na pamiątkę naszego chrztu. Niech Bóg nam dopomaga, abyśmy byli wierni Duchowi Świętemu, którego otrzymaliśmy. Panie nasz Boże, czuwając tę świętą noc, wspominamy wspaniałe dzieło stworzenia, jeszcze wspanialsze dzieło naszego odkupienia. Wysłuchaj prośby swojego ludu i pobłogosław tę wodą. Stworzyłeś ją, aby przez nią użyźniać ziemię oraz umacniać i oczyszczać nasze ciała. Woda była również narzędziem Twojego miłosierdzia. Przez nią wyprowadziłeś Twój lud z niewoli i ugasiłeś jego pragnienia na pustyni. Prorocy zapowiedzieli wodę jako znak nowego przymierza, które miałeś zawrzeć z ludźmi. Wreszcie przez tę wodę, którą Chrystus uświęcił w Jordanie, odnowiłeś w odradzającej kąpieli naszą upadłą naturę. Niech ta woda przypomina nam przyjęty chrzest, abyśmy radowali się z naszymi braćmi i siostrami ochrzczonymi w czasie uroczystości wielkanocnych. Przez Chrystusa, Pana naszego. Цяпер акуратненько запальваем нашыя свечкі. Трымаем іх, таксама забяспечваем, каб воск не капаў на вас, на зямлю, і будзем аднаўляць нашыя абяцанні сакраманту хросту. Drodzy bracia i siostry, przez misterium paschalne zostaliśmy w sakramencie chrztu pogrzebani wespół z Chrystusem w Jego śmierci, aby razem z Nim wkroczyć w nowe życie. Po ukończeniu 40-dniowego postu odnówmy nasze przyrzeczenie sakramentu Chrztu Świętego, w których niegdyś wyrzekaliśmy się złego ducha i jego spraw, a przyrzekaliśmy służyć Bogu w świętym Kościele katolickim. Zatem pytam każdego z was, czy wyrzekasz się grzechu, aby żyć w wolności dzieci Bożych? Czy wyrzekasz się wszystkiego, co prowadzi do zła, aby ciebie grzech nigdy nie opanował? Czy wyrzekasz się szatana, który jest głównym sprawcą grzechu? Czy wierzysz w Boga Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi? Czy wierzysz w Jezusa Chrystusa, Syna Jego jedynego, naszego Pana, narodzonego z Maryi Dziewicy, umęczonego i pogrzebanego, który powstał z martwych i zasiada po prawicy Ojca? Czy wierzysz w Ducha Świętego, Święty Kościół powszechne, obcowanie świętych, odpuszczenie grzechów, zmartwychwstanie ciała i życie wieczne? Bóg Wszechmogący, Ojciec naszego Pana Jezusa, który nas odrodził z wody i Ducha Świętego i który udzielił nam odpuszczenia grzechów, niech nas strzeże swoją laską w naszym Panu Jezusie Chrystusie, który żyje i króluje na życie wieczne. Amen. Teraz odбудется окропление нас святой водой. Не достаем яёк, кілбасаў, гэта не свячэнне пакармаў, а толькі сімволіка прынятага сакраменту хросту. Gasimy teraz świecę. У святую ноч паяднання неба і зямлі ў Езусе Хрысце з радасцю просім Бога, нашага Айца. Молімся за святы Касцёл, каб абвяшчаў свету з мёртвых паўстання Хрыста і быў сведкам яго перамогі над смерцю. Цябе просім. Молімся за ўсіх пастараў касцёла, каб у цяжкія хвіліны яны ўмацоўвалі сваіх вернікаў асабістым прыкладам веры ў Божы провід. Цябе просім. Молімся за тых, хто сее нянавісць у сэрцах людзей, каб нашыя малітвы і ахвярна садзейнічалі іх навяртанню. Цябе просім. Молімся за ўсіх самотных і хворых людзей, каб ласка адкуплення ўмацоўвала ў іх надзею на перамогу. Цябе просім. Молімся ў інтэнцыі падзякі Пану Богу за атрыманыя дары і ласкі, за пражытыя 27 гадоў жыцця Павла Масюкевіча з просьбай для яго і яго блізкіх аб здароўі, Божым благаслаўленні і апецы Найсвяцейшай Панны Марыі. Цябе просім. Молімся за ўсіх нашых памерлых, блізкіх, знаёмых, родных, за святой памяці памерлых сям'і Пацэлуйко, Станіслав, Станіслава, 8-ю гадавіну, за памерлага ксяндза Юзафа, каб добры Бог прыняў іх да свайго валадарства ў неба. Цябе просім. Молімся за ўсіх нас тут сабраных, за нашыя сем'і, за нашу парафіяльную супольнасць, за ўсіх жыхароў нашага горада, нашага краю, каб добры всемагутны Бог адарыў нас патрэбнымі дарамі і ласкамі ў верным выкананні нашага паклікання. Цябе просім. Наш добры Ойча, Твой Сын дазволіў нам спазнаць Тваю любоў да кожнага чалавека. Учыні, каб гэтая любоў перамяняла нашае жыццё на лепшае. Праз Хрыста, Пана нашага. Амен. Благословен нас Ты, Пане Боже, свята, бо дзенькі Твоих ханосцю, чымалісь мы хлеб, который стаў цим. Panie Boże Wszechświata, bo dzięki Twojej hojności otrzymaliśmy wino, które zdobyliśmy przy. Módlcie się, aby moją i waszą ofiarę przyjął Bóg Ojciec Wszechmogący. На честь и хвалу Своего имени, а также на пожиток наш целого. Panie nasz Boże, przyjmij dary i modlitwy Twojego ludu i spraw, aby ofiara, która wzięła początek w misterium paschalnym, stała się dla nas lekarstwem na wieczność przez Chrystusa Pana naszego. Pan z wami. W górę serca. Dzięki składajmy Panu Bogu, Bogu naszemu. За правду годне то и справедливо, слушне и збавенне, абысь мы Тебе, Пане, завше славили, а звлаща в tej nocy uroczyście głosili Twoją chwałę, gdy Chrystus został ofiarowany jako nasza Pascha. On bowiem jest prawdziwym barankiem, który zgładził grzechy świata. On przez swoją śmierć zniweczył śmierć naszą i z martwych wstając przywrócił nam życie. Dlatego pełnią łask paschalnych radują się wszystkie ludy na całej ziemi. Również chóry aniołów i zastępy świętych śpiewają hymku Twojej chwale, nieustannie wolając. Pan Bóg zastępów, pełne są niebiosa i ziemia chwały Twojej. Hosanna na wysokości, błogosławiony, który idzie w imię Pańskie. Hosanna. Zaprawdę święty jesteś Boże, źródło wszelkiej świętości, dlatego stajemy przed Tobą, zjednoczeni z całym Kościołem, uroczyście obchodzimy świętą noc zmartwychwstania naszego Pana Jezusa Chrystusa. Przez Niego prosimy Ciebie, Wszechmogący, wieczny Boże. Uświęć te dary mocą Twojego Ducha, aby stały się dla nas ciałem i krwią naszego Pana Jezusa Chrystusa. On to, gdy dobrowolnie wydał się na mękę, wziął chleb i dzięki Tobie składając, łamał i rozdawał swoim uczniom, mówiąc: Bierzcie i jedzcie z tego wszyscy, to jest bowiem ciało moje, które za was będzie wydane. Podobnie po wieczerzy wziął kielich i ponownie dzięki Tobie składając, podał swoim uczniom, mówiąc: Bierzcie i pijcie z niego wszyscy, to jest bowiem kielich krwi mojej, nowego i wiecznego przymierza, która za was i za wielu będzie wylana na odpuszczenie grzechów. To czyńcie na moją pamiątkę. Oto wielka tajemnica wiary. Wyznajemy Twoje zmartwychwstanie i oczekujemy Twego przyjścia. Wspominając śmierć i zmartwychwstanie Twojego Syna, ofiarujemy Tobie, Boże, chleb życia i kielich zbawienia. I dziękujemy, że nas wybrałeś, abyśmy stali przed Tobą i Tobie służyli. Pokornie błagamy, aby Duch Święty zjednoczył nas wszystkich, przyjmujących ciało i krew Chrystusa. Pamiętaj, Boże, o Twoim Kościele na całej ziemi, spraw, aby lud Twój wzrastał w miłości razem z naszym papieżem Leonem, naszym biskupem Włodzimierzem oraz całym duchowieństwem. Pamiętaj Boże o tych, których odrodziłeś z wody Ducha Świętego, udzielając im odpuszczenia wszystkich grzechów. Pamiętaj także o naszych zmarłych braciach i siostrach, którzy zasnęli z nadzieją zmartwychwstania i o wszystkich, którzy w Twojej łasce odeszli z tego świata. Dopuść ich do oglądania Twojej światłości, prosimy Cię, zmiłuj się nad nami wszystkimi i daj nam udział w życiu wiecznym z Najświętszą Bogorodzicą, Dziewicą Maryją, ze świętym Józefem jej ulubieńcem, ze świętymi apostolami, wszystkimi świętymi, którzy w ciągu wieków podobali się Tobie, byśmy z nimi wychwalali Ciebie przez Twojego Syna Jezusa Chrystusa. Przez Chrystusa, z Chrystusem i w Chrystusie, Tobie, Boże Ojcze Wszechmogący, w jedności Ducha Świętego, wszelka cześć i chwała przez wszystkie wieki wieków. Nazywamy się dziećmi Bożymi, nimi jesteśmy, dlatego ośmielamy się mówić. Któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, nas zbaw ode złego. Wybaw nas, Panie, od zła wszelkiego i obdarz nasze czasy pokojem. Wspomóż nas swoim miłosierdziu, abyśmy zawsze wolni od grzechu i bezpieczni od wszelkiego zamętu, pełni nadziei oczekiwali przyjścia naszego Zbawiciela Jezusa Chrystusa. Panie Jezu Chryste, Ty w dniu zmartwychwstania pozdrowiłeś uczniów słowami pokój wam. Prosimy Cię, nie zważaj na grzechy nasze, lecz na wiarę swojego Kościoła. I zgodnie z Twoją wolą napełnij go pokojem i doprowadź do pełnej jedności, który żyjesz i królujesz na wieki wieków. Pokój Pański niech zawsze będzie z wami. Przekażcie sobie znak pokoju. Pokój. Ciało i krew naszego Pana Jezusa Chrystusa, który łączymy, będziemy przyjmować, niech nam pomaga osiągnąć życie wieczne. Nie, потом пойдем. Пойдете. Можешь принести? Oto baranek Boży, który gładzi grzechy świata, błogosławieni, którzy zostali wezwani na Jego ucztę. Panie, nie jestem godzien, abyś przyszedł do mnie, ale powiedz tylko słowo, a będzie uzdrowiona dusza. Wierzę w Ciebie, Boże żywy, w Trójcy jedyny prawdziwy. Wierzę, coś objawił Boże. Twe słowo mylić nie może. Ufam Tobie, boś Ty wierny, wszechmogący, miłosierny. Dasz mi grzechów odpuszczenie, łaskę i wieczne zbawienie. Boże, choć się nie pojmuj, jednak nad wszystko miluj, nad wszystko, co jest stworzono. Boś Ty dobro nieskończony, ach, żaluję za mą złość. Jedyny dla Twej miłości, bądź miłościw niegrzeszny. Поважаныя браты і сёстры, праз хвіліну адбудзецца святая камунія. Два святара будуць удзяляць сперадзе, адзін будзе ззадзі там пры ўваходзе, і дыякан падымецца на хоры. Зазначаем сябе, як мы ўжо традыцыйна прыпамінаем, хто прыступае да камуніі, скласці рукі на грудзях. Módlimy się. Wszechmogący Boże, tchnij w nas Ducha Twojej miłości i w swojej dobroci zjednocz wszystkich, których posiliłeś wielkanocnym sakramentem przez Chrystusa Pana naszego. Można сесть jeszcze na chwilę, krótkie parafialne objawy. Переживаем, браты и сестры, урочистость з мертвых паўстання Пана. Паводле традыцыі тутай на нашых землях далей трываем мы пасля святой імшы у выцішэнні. Заахвочваем таксама да удзелу у адарацыі Найсвяцейшага Сакраменту ў начным чуванні пры выстаўленым Найсвяцейшым Сакраманце, каб дзякаваць Богу за справу нашага адкуплення. Парадак адарацыі знаходзіцца на табліцы аб'яваў пры выхадзе з касцёла ў сацсетках нашай парафіі, поэтому заахвочваем знайсці час і магчымасць, каб удзельнічаць у гэтым чуванні. Вядома, гэта таксама ахвяра, гэта таксама патрабуе высілку, але раз у год, напэўна, варта знайсці тую магчымасць, каб тутай у касцёле прабываць і дзякаваць Пану Богу за справу нашага адкуплення, вызвалення з няволі смерці. Заахвочваем і сардэчна запрашаем. Таксама заўтра будзем перажываць далей урачыстасць з мёртвых паўстання. Святая імша з працэсіяй рэзурэкцыйнай адбудзецца ў 7 гадзін з раніцы. Сардэчна заахвочваем. Пагода можа быць розная, зменлівая, поэтому таксама заахвочваем, каб чалавек у пэўнай ступені дбаў пра сябе, забяспечваў праз адзенне і іншыя сродкі. І далей святыя імшы будуць у 11, у 12:30, у 17, у 18:30. Вельмі просім, браты і сёстры, парафіяльныя аб'явы чытаць, бо часамі чалавек прыходзіць, пытаецца, ці будзе імша, гэтыя парафіяльныя аб'явы размешчаныя. Прачытайце, заплануйце свой час, і тады чалавек, напэўна, будзе мець тую магчымасць, каб не хадзіць туды-сюды, але адразу дома запланаваць свой час і мець гэтыя бачанне ўсяго таго, што адбываецца ў касцёле, каб планаваць свой удзел, тыя гадзіны, калі адбываюцца набажэнства. Заўтра не будзе святой імшы ў 9 гадзін з раніцы, поэтому таксама гэта прыпамінаем. І з заўтрашняга дня па 12, уключна па наступную нядзелю, перажываем велікодную актаву. 6 у панядзелак, другі дзень святаў з мёртвых паўстання, і таксама святыя імшы будуць у 9, у 11, у 17, у 18:30. І таксама, так як мы перажываем актаву вельканоцную, то ў бліжэйшую пятніцу не абавязвае пост. І таксама, браты і сёстры, пры выхадзе з касцёла можна ўзяць свежы нумар дыяцэзіяльнай газеты «Слова жыцця», зазнаёміцца з актуальнай інфармацыяй, з інфармацыяй нашага лакальнага касцёла і не толькі. Там знаходзіцца таксама цікаўны артыкул святара, который працуе ў пінскай дыяцэзіі. Ён апісвае, што значыць працаваць у тых рэаліях, якія адлегласці ён паконвае, як нават у сённяшнім часе на пароме ён павінен перамяшчацца, каб даехаць да парафій. Поэтому заахвочваем вас узяць і, калі хто мае такое жаданне, зазнаёміцца з гэтай інфармацыяй. І з аказіі, браты і сёстры, сённяшніх урачыстасцей біскуп Уладзімир Гуляй, наш пастыр, кіруе віншаванні велікодныя. Умілаваныя ў Хрысце Пану браты і сёстры, сёння звяртаюся да кожнага з вас з традыцыйным прывітаннем, што Хрыстос уваскрос. Няма больш урачыстага спеву, чым велікодная аллелюя. Няма больш радаснага відовішча, чым пустая магіла нашага Збаўцы. Калі Хрыстус не ўваскрос, то марнае і прапаведаванне наше, і нашая вера, піша святы апостал Павел. Калі б Хрыстус не ўваскрос, яго б Евангелле было б нічым. Дзякуючы ўваскрасенню Езуса Хрыста мы можам убачыць у поўным ззянні праўду і моц яго добрай навіны. Хоць наша штодзённасць напоўнена цяжкасцямі, сумамі, трывогамі, у святле пасхальнай таямніцы мы верым, што поўная канчатковая перамога належыць справядлівасці, праўдзе, любові, міру, дабру і прыгажосці. Дарагія браты і сёстры, з нагоды свята Уваскрасення Пана выказваю вам самае сардэчнае віншаванне. Няхай святкаванне велікодных урачыстасцяў стане для нас асабістай сустрэчай з Езусам Хрыстом, Панам і Адкупіцелем, які вядзе сваіх вернікаў зямнымі шляхамі да паўнаты шчасця ў нябеснай айчыне. Няхай блізкасць Хрыста і моц яго ласкі ўжо цяпер дазволяць кожнаму з нас спазнаць радасць новага пасхальнага жыцця. Няхай кожны дзень нашай зямной пілігрымкі будзе напоўнены надзеяй і аптымізмам. Яднаюся з вамі, дарагія вернікі нашай дыяцэзіі, у радасным святкаванні Хрыстовай перамогі, памятаю пра вас у малітвах і пакорна прашу аб малітве за мяне. Радасных велікодных святаў. Таксама далучаемся да гэтых пажаданняў, жадаем усім вам, каб уваскрослы Хрыстус адорваў нас моцнай надзеяй, Божым благаслаўленнем, патрэбнымі дарамі і ласкамі у верным выкананні і рэалізаванні нашага паклікання да святасці. Праз хвіліну, браты і сёстры, адбудзецца благаслаўленне. Пазней, хто хоча асвяціць стравы на велікодны стол, то д'якан зрэалізуе гэты абрад благаслаўлення. Пазней таксама будзе выстаўлены найсвяцейшы сакрамент і другі дзень навенны да Божай міласэрнасці. Прыпамінаем і зазначаем, браты і сёстры, зноў жа, аб чым мы ўспомнілі на самым пачатку, гэта дзень выцішэння. Памятаем, што мы ў святыні, захоўваем годны парадак, калі будзем выходзіць, каб, напэўна, гэтае малітоўнае чуванне, скупленне далей у нашым жыцці ў сённяшнім дні чынна рэалізоўвалася. Так як заўсёды мы добра ведаем, што Бог у сваёй прадбачлівасці заўсёды дае людзей, заўсёды дае тыя супольнасці, дзякуючы якім мы можам годна перажываць гэтыя ўрачыстасці. Дзякуем Пану Богу за гэтую магчымасць, што мы дачакаліся гэтых святаў з мёртвых паўстання. Сцвярджаем адну праўду, браты і сёстры, што час вельмі шыбка прамінае, вельмі быстра праходзіць час. Яшчэ нядаўна перажывалі ўрачыстасці Божага нараджэння, ужо перажываем святы велікодныя. Пагэтаму гэта таксама тая магчымасць, каб дзякаваць Пану Богу за гэта ўсё і прасіць, каб гэты час не быў змарнаваны ў нашым жыцці. Дзякуем Богу усемагутнаму за гэтыя магчымасці, за ўсіх тых людзей, которых ставіць Бог на нашым жыццёвым шляху. Дзякуем для нашых святароў, ксяндзоў, ксяндза Андрэя, ксяндза Яна, за паслугу сакраментальную, для ксяндза дыякана таксама за дапамогу, за перажыванне гэтых урачыстасцей разам з намі. Дзякуем для нашых сёстраў законных, для сёстры Халены, за таксама паслугу, за дэкарацыі ў нашай святыні, ў нашым касцёле. Дзякуем таксама для тых, хто дапамагае, для Віталія Кліменкова, сваімі, напэўна, талентамі узбагачаюць наше перажыванне гэтых урачыстасцей. Дзякуем таксама для сястры Людвікі за супольнае перажыванне гэтага часу прыгатавання да святаў велікодных. Дзякуем для службы алтара, для нашых міністрантаў, для старэйшых таксама міністрантаў. Дзякуем для хору касцельнага, для дзяцей, для моладзі, для пані арганісткі таксама. Дзякуем, браты і сёстры, для службы правапарадку, для міліцыі, за нашу бяспеку таксама, за іх паслугу дзеля нашага супольнага добра. Браты і сёстры, дзякуем усім вам за вашае сведчанне веры таксама, за тую магчымасць, што знаходзіце час, каб спалучыць свае абавязкі разам з вызнаваннем веры ў штодзённым жыцці. Няхай, браты і сёстры, далей вашае сведчанне дапамагае ўсім нам абвяшчаць Божае Евангелле. Дзякуем кожнаму яшчэ раз за супольную малітву. Дзякуем таксама для тых людзей, которые моляцца, которые сваё цярпенне ахвяруюць у нашай інтэнцыі, которые з гэтых прычын хваробы ці іншых цяжкасцей не могуць быць разам з намі. Няхай кожнаму з вас добры і усемагутны Бог благаславіць здароўем, патрэбнымі дарамі і ласкамі, а Найсвяцейшая Панна Марыя заўсёды акрывае плашчом сваёй матчынай і нястомнай дапамогі. Цяпер прымем Божае благаслаўленне, і пасля Божага благаслаўлення будзе абрад асвячэння страваў і перанясенне Найсвяцейшага сакраменту і малітва навенны да Божай міласэрнасці. Пан з вамі. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Idźcie w pokoju Chrystusa, alleluja, alleluja. Bogu niech będą dzięki, alleluja. Śpiewamy przygotowaną pieśń, a później będzie błogosławieństwo pokarmów.